Уявіце сабе, што самы пазнавальны лагатып на планеце, які сёння ацэньваецца ў мільярды долараў, быў прададзены ўсяго за $35. Таксама цікава, які цёмны сакрэт хаваецца за чалавекам, які стварыў гэтую імперыю, калі ён літаральна паставіў на кон усю сваю будучыню, пайшоўшы на падман уласных партнёраў. Гэта пытанне застаецца адным з самых шакуючых і замоўчваных у гісторыі сусветнага бізнесу. Сёння брэнд Nike асацыюецца з веліччу, трыумфам і перамогай чалавечага духу. Але мала хто ведае, што гэтая карпарацыя будавалася на хлусні, прамысловым шпіянажы і рызыках, ад якіх у любога нармальнага банкіра валасы б сталі дыбарам. Гэта не проста гісторыя поспеху чарговага спартыўнага брэнду. Гэта брутальны, кінематаграфічны трылер пра тое, як жаданне даказаць усяму свету сваю перавагу прымусіла стваральнікаў брэнду са скуры вылузвацца, праходзіць скрозь агонь і ваду, і часам пераступаць праз усе маральныя законы. Каб зразумець маштаб гэтай драмы, нам трэба вярнуцца ў 1962 год. Малады бягун з Арэгона па імені Філ Найт скончыў Стэнфардскую бізнес-школу. Але замест таго, каб знайсці цёплае месца ў офісе і спакойна зарабляць грошы, ён вырашыў заварыць кашу, якая змяніла ўвесь свет. Найт быў апантаны ідэяй, што танныя і якасныя японскія красоўкі могуць знішчыць манаполію нямецкага гіганта Adidas на амерыканскім рынку. У яго не было ні вопыту, ні грошай. У бацькі прыйшлося пазычыць $50 на першую паездку. Ён адправіўся ў Японію і сустрэўся з кіраўніцтвам кампаніі Onitsuka Tiger. Каб яго прынялі ўсур'ёз, Найт проста на хаду прыдумаў неіснуючую фірму Blue Ribbon Sports і заявіў, што яны гатовыя стаць эксклюзіўнымі дыстрыб'ютарамі японскіх красовак у ЗША. Гэта быў чысты блеф, але японцы паверылі і падпісалі кантракт. Найт вярнуўся дадому і пачаў прадаваць абутак прама з багажніка свайго аўтамабіля Plymouth Valiant 1964 года выпуску. Грошай увесь час катастрафічна не хапала. Кожны крок суправаджаўся каласальнымі даўгамі, а банкі глядзелі на Найта як баран на новыя вароты, адмаўляючыся выдаваць новыя крэдыты. Разам са сваім былым трэнерам Білам Бауэрманам, які стаў сузаснавальнікам і які зубы з'еў на распрацоўцы бегавой экіпіроўкі, Найт працаваў як вар'ят. Бауэрман быў апантаны памяншэннем вагі абутку. Аднойчы раніцай у 1971 годзе, назіраючы за тым, як яго жонка робіць вафлі, Бауэрмана азарыла геніяльная ідэя. Ён заліў вадкую гуму прама ў вафельніцу, каб стварыць новую рэльефную падэшву для бегуноў. Вафельніца, канешне, была безнадзейна сапсаваная, але менавіта так нарадзіўся легендарны сілуэт Waffle Trainer, які перавярнуў уяўленне аб амартызацыі і счапленні на дарожцы. Але пакуль Бауэрман эксперыментаваў з гумай, Філ Найт вёў падвойную гульню і вадзіў за нос сваіх японскіх пастаўшчыкоў. Калі Onitsuka пачала падазраваць, што Blue Ribbon Sports рыхтуе ўласную вытворчасць, яны адправілі свайго прадстаўніка ў офіс Найта з праверкай. Найт пайшоў на прамысловы шпіянаж. Пакуль японскі менеджер быў у прыбіральні, Найт залез у яго партфель, выкраў сакрэтныя дакументы аб планах Onitsuka знайсці іншага дыстрыб'ютара ў ЗША і скапіяваў іх. Зразумеўшы, што яго гульня раскрытая, Найт вырашыў дзейнічаць на выпярэджанне. Менавіта тады, у 1971 годзе, ён звярнуўся да студэнткі-дызайнеркі Каралін Дэвідсон
і папрасіў яе стварыць лагатып, які павінен быў перадаваць рух. Яна намалявала знакаміты свуш, росчарк, які Філ Найт першапачаткова зусім не ацаніў, сказаўшы: «Мне гэта не падабаецца, але, магчыма, з часам я звыкнуся». За гэтую працу Каралін атрымала чэк усяго на $35. Як вы лічыце, ці з'яўляецца такая аплата за стварэнне самага дарагога лагатыпа ў гісторыі маральнай? Ці кампанія была абавязана падзяліцца хаця б тысячамі з самага пачатку? Гэты лагатып стаў сімвалам новай маркі Nike, названай у гонар грэчаскай багіні перамогі Нікі, хоць сам Найт вельмі хацеў назваць кампанію Dimension Sex. Разрыў з японцамі быў вельмі брудным і прывёў да судовага працэсу ў 1973 годзе. Найт рызыкаваў усім. У выпадку паражэння кампанія абвясціла б аб банкруцтве, і ўсе яго намаганні пайшлі б у нікуды. Але сузаснавальнікі смаглі выйграць суд, давёўшы, што японцы парушылі умовы дагавора першымі. Nike атрымаў свабоду, і менавіта тут пачаўся іх фенаменальны ўздым. Кампанія зразумела, што яны прадаюць не проста спартыўны абутак, а новую філасофію жыцця. Яны пачалі падпісваць кантракты з самымі эпатажнымі і яркімі спартсменамі таго часу, такімі як тэнісіст Джон Макенрой, які славіўся сваімі агрэсіўнымі паводзінамі і скандаламі на корце. Гэта быў выклік кансерватыўнаму грамадству, і моладзь гэта абажала. Але самы цікавы і вар'яцкі паварот гісторыі адбыўся ў 1984 годзе, калі кампанія вырашыла зрабіць стаўку, якія многія эксперты лічылі самагубствам. Нават у самім офісе Nike некаторыя супрацоўнікі апускалі рукі, лічачы гэта залішнім марнаваннем грошай. Яны прапанавалі кантракт маладому і таленавітаму навічку НБА па імені Майкл Джордан, які нават не хацеў з імі сустракацца, бо ўсё жыццё марыў гуляць у Adidas. Бацькі Майкла літаральна прымусілі яго сесці ў самалёт і выслухаць прапанову Nike. Кампанія прапанавала яму неймавернае на той час $500,000 у год і уласную лінейку абутку Air Jordan. Першыя красоўкі гэтай серыі былі выкананы ў чырвона-чорных колерах, што парушала строгі дрэс-код НБА. Ліга штрафавала Джордана на $5,000 за кожную гульню, у якой ён з'яўляўся ў гэтых красоўках. Але Nike не павесіў нос. Яны ператварылі гэтыя штрафы ў лепшую рэкламу ў гісторыі спартыўнага бізнесу. Кампанія з задавальненнем плаціла кожны штраф, а рэкламны слоган казаў: «НБА забараніла гэтыя красоўкі, але яны не могуць забараніць вам іх насіць». Чэргі перад крамамі выстройваліся на кожным кроку, і за першы год продажу Air Jordan прынеслі кампаніі астранамічныя $126 мільёнаў. Поспех быў аглушальным, і ў 1988 годзе з'явіўся яшчэ адзін шэдэўр маркетынгу, 3 словы «Just do it», якія сталі рэлігіяй для мільёнаў. Але гісторыя ўзнікнення гэтага лозунгу шакуе і прымушае задумацца. Рэкламны геній Дэн Уиден прыдумаў яго, натхніўшыся апошнімі словамі забойцы Гэры Гілмора, якога ў 1977 годзе прыгаварылі да смяротнага пакарання ў штаце Юта. Перад тым, як расстраляная каманда націснула на куркі, Гілмор сказаў «Let's do it», давайце зробім гэта. Уиден проста крыху змяніў фразу, і яна ператварылася ў самы паспяховы заклік да дзеяння ў гісторыі рэкламы. Цяпер мы вяртаемся да пытання, з якога пачалі наша відэа. Чаму лагатып за $35 стаў самым дарагім у гісторыі?
Адказ у тым, што Філ Найт і яго каманда зразумелі галоўны сакрэт капіталізму. Каштоўнасць прадукту вызначаецца не коштам яго вытворчасці або дызайну лагатыпа, а сэнсамі, якія вы ў яго укладаеце. Калі вы купляеце Nike, вы купляеце не кавалак скуры і гумы, вы купляеце веру ў тое, што вы здольныя пераадолець любыя перашкоды, што вы можаце перамагчы сябе і зрабіць тое, што здавалася немагчымым. А Каралін Дэвідсан, дызайнерка лагатыпа, дарэчы, не засталася пакрыўджанай. У 1983 годзе Філ Найт запрасіў яе на закрыты абед, дзе падарыў ёй залаты пярсцёнак у выглядзе swoosh з дыямантам і пакет акцый кампаніі, які сёння ацэньваецца ў мільёны долараў, паставіўшы кропку ў гэтай іранічнай фінансавай несправядлівасці. Калі вам спадабалася гэта відэа, падтрымайце, калі ласка, наш канал. Пастаўце падабайку гэтаму відэа, падпішыцеся, націсніце на званочак, каб не прапусціць новыя расследаванні і падзяліцеся гэтым выпускам з сябрамі. Хай жыве беларускамоўны YouTube, не спыняйцеся перад цяжкасцямі і да сустрэчы ў наступных выпусках.